Евангелие паводле Яна. Езус сказаў сваім вучням: «Хто мае запаведзі мае і захоўвае іх, той любіць мяне, а хто любіць мяне, таго палюбіць Айцец мой, і я палюблю яго і аб'яўлюся яму». Юда, не Іскарыёт, кажа яму: «Пане, як сталася, што ты хочаш аб'явіцца нам, а не свету?» Езус сказаў яму ў адказ: «Калі хто любіць мяне, той захоўвае слова маё, і палюбіць таго Айцец мой, і прыйдзем да яго і зробім жыллё ў яго. Хто не любіць мяне, той не захоўвае слоў маіх, а слова, якое вы чуеце, не маё, а Айца, які паслаў мяне. Я сказаў вам гэта, будучы з вамі, а Суцяшыцель, Дух Святы, якога Айцец пашле ў імя маё, навучыць вас усяму і нагадае вам пра ўсё, што я сказаў вам».